Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. Студыі для вас працуе Зміцер Лукашукі. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы, які, як звычайна, можна і слухаць і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Аднакласнікі, ВКонтакце, на канале YouTube. Прэзідэнцкія выбары пройдуць у жніўні 2020 года. Старшыня Цэнтра выбаркама Лідія Ярмошына нават назвала дакладную дату па яе меркаванні, калі гэта можа прайсці 30 жніўня. У тым, што дзень магчымы выбараў прэзідэнцкіх супаў з днём народзінаў кіраўніка Беларусі, нічога дзіўнага няма, так здарылася. Але вось тое, што у выбарчай кампаніі могуць узяць удзел у якасці кандыдатаў адразу 4 жанчыны-палітыка, вось гэта дзіўна. Таму што такога у беларускай прэзідэнцкай кампаніі яшчэ ніколі не здаралася. Ці здарыцца гэта гэтым разам і на якіх умовах жанчыны згодныя будуць пайсці паўдзельнічаць у прэзідэнцкай кампаніі, мы сёння і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі, патэнцыйнымі кандыдатамі ў прэзідэнты, старшынёй таварыства беларускай мовы імя Францыска Скарыны Алены Анісім і сустаршыня аргкамітэта па стварэнні партыі Беларуская хрысціянская дэмакратыя Ольга Кавалькова. Добрый дзень, шаноўнае спадарства. Добрый дзень. Спадарыня Алена агучыла свой намер браць удзел у прэзідэнцкай кампаніі тут, у студыі Еўрарадыё 30 студзеня. Под вашим уздзеяннем, Зміцер, не забывайтеся. 30 студзеня 2019 года, фактычна год таму. А вось Ольга Кавалькова месяц таму і не ў студыі Еўрарадыё, што мінус, але, конечно, тое, што она ўсё ж таки згодная паўдзельнічаць у кампаніі, гэта плюс. Такім чынам, ўсё ж таки, але вот на сённяшні дзень ізноўку нейкая такая нявызначанасць. Спадарыня Алена, так вы вот як сапраўдная жанчына спачатку згодная, потым не вельмі згодная, вот ўсё ж таки заявілі, што пойдзеце, зараз умовы ставіце. Зміцер, я казала, я гатова пайсці пры пэўных умовах. Так заўсёды палітыкі вызначаюцца. Таму што, разумееце, калі складваюцца абставіны, што удзельнічаць бессэнсоўна, то, напэўна, не варта ісці да канца у лоб, каб атрымаць тое, што ты атрымаеш, это значыць мінус. У дадзеным выпадку я лічу, што мы павінны вельмі выразна ўсведамляць, якія умовы удзельнічаць у гэтай палітычнай кампаніі 2020 года будуць, што змянілася ад таго, як гэта праходзіла у 2010, у 2015 годзе, ці змянілася што-небудзь у прынцыпе, ва ўсялякім разе ва ўладных структураў у падыходзе да гэтай кампаніі. Калі тут нічога не змянілася і мы толькі патрацім сілы, а часам і падставім людзей, тым, што яны будуць удзельнічаць у гэтай кампаніі, то, напэўна, трэба будзе такія рэчы прымаць адназначна. Удзельнічаць не трэба. Мы вернемся да этой размовы, ўсё ж таки трэба даць і Вользе слова. Вольга, а у вас ёсць умовы, пры выкананні якіх вы пойдзеце далей, ці вот рашэнне канчатковае? Глядзіце, тут пытанне, вось Алена агучыла, што ў 10-15 ці штосьці змяняецца. Гаспадарства, ніколі можа не змяніцца. І што тады рабіць з тым, што нічога не змяняецца, тады мы атрымоўваецца, што мы пагаджаемся з тым, што дыктатура будзе заўжды, калі мы не можам паўплываць на правілы гульні. Але калі казаць пра любую кампанію выбарчую Беларусі, ад пачатку мы ведаем, што выбараў у Беларусі няма. Электаральна перамагчы немагчыма, бо выбары фальсіфікуюцца. І вось кампанія, якая зараз адбылася, парламенцкая, таксама гэта сведчанне таго, што ў 2020 годзе нічога не зменіцца. Яны замацавалі сваю сістэму фальсіфікацыі жорсткую досыць. Але ці казаць удзельнічаць ці не, можна удзельнічаць па-рознаму і ставіць умовы, мы можам, як патэнцыйныя кандыдаты, як кандыдаты. І тут жанчына ці мужчына, гэта не важна. Галоўны кандыдат, які ідзе, і што ён фармулюе для людзей. Мы для сябе асабіста ідзем, ці ўсё ж такі мы ідзем для людзей? Ольга, я адразу не пагаджуся, ўсё ж таки мы живем у такім грамадстве, дзе, на жаль, гендернае пытанне, яно ўсё ж таки важна. І можа быць,
вельмі добры кандыдат, але для чалавека, ну, ёсць нейкія розныя забабоны ў галавах все ж таки у людзей до гэтага часу, які скажа, вот так добра гаворыць, вот так вот усё, ну, жанчына, не буду загаласаваць, вот все-таки мужик, ён как-то на пасадзе кіраўніка. Ну, может быть, и наадварот. Можа і наадварот, есть да. люди... Я до того, что забабоны ёсць, і тут как бы нельга гаварыць все ж таки, что прынцыпова няма розніцы. Мужчына ці жанчына. Ну, ведаеце, Зміцер, у звязку вот з наступнымі выбарамі, так, людзі часам задаюць пытанне, ну, добра, будзе там кандыдат агульны ад аб'яднаных дэмакратычных сіл, што вельмі неабходна у любым выпадку. Будуць гэта супердэмакратычныя выбары, ці гэта будуць выбары па старой схеме, але адзіны кандыдат гэта неабходнасць. І тады адразу паўстае пытанне. Добра, адзіны кандыдат, мужчына, жанчына, кажуць, пакуль што не бярэм гэта пад увагу. Але які ў яго спіс? Што гэта за чалавек? Што за ім стаіць? Якія справы за ім стаяць? Якія дзеянні за ім стаяць? Вот гэта таксама будзе вельмі і вельмі важна. Безумоўна, тут я з вами згодны, і пра гэтыя вот забабоны таксама можам пазней пагаварыць, але я вярнуся да першага свайго пытання. Спадарня Лена, вы агучылі, калі я не памыляюся, калі правільна перадалі вот гэтыя вашыя словы, што, маўляў, калі Лукашенко будзе ўдзельнічаць у выбарчай кампаніі 2020 года, то, ну, маўляў, я не пайду, і трэба сабраць, там, арганізаваць кампанію, петыцыю, збор подпісаў, каб ён не ўдзельнічаў. Гэта не я сказала, што трэба збіраць кампанію. Насамрэч, гэта адбылося без майго ўдзелу, і гэтая ініцыятыва ўжо агучана, што мы павінны нейкім чынам даць сігнал, мы гэта грамадзянская супольнасць, гэта палітычная эліта, даць сігнал вышэйшаму палітычнаму кіраўніцтву пра тое, што ягоны чарговы ўдзел у прэзідэнцкай кампаніі ставіць крыж на перспектывах развіцця Беларусі як цывілізаванай еўрапейскай краіны. Мала таго, ён чарговы раз ставіць пад пагрозу само існаванне беларускай дзяржавы як незалежнай. І гэты пасыл мы абавязаны яму даць. І пытанне не ў тым, каб спрасціць нам удзел у прэзідэнцкай кампаніі, таму што, я паўтару, гэта казала неаднойчы. Сутнасць не ў амбіцыях, сутнасць у нашым разуменні таго, як і што павінна адбывацца і чаго не адбываецца ў Беларусі. Гэта наша адказнасць, это наша хваляванне за тое, што сёння беларуская моладзь усё больш і больш глядзіць ва ўсе бакі свету, акрамя таго, каб звязаць перспектывы свае з Беларусю. І вось гэтыя ўсе тэндэнцыі, яны не могуць нас не хваляваць, і адзін якраз такі з момантаў гэта тое, пра што мы казалі. Вольга, зараз я буду вас правакаваць. Вот скажите, ну вот што вы ў якасці прэзідэнта можаце зрабіць Беларусю? Вот разваліце ж яе, як развалілі амаль што зараз БХД сваім рашэннем балатавацца. Не, у нас у БХД... Вы ж не атрымалі карт-бланш партыйны на тое, каб стаць кандыдатам ці там заявіць пра сваю. Вырашылі это ўсё самастойна. Палова партыі за вас, палова там за севярынца, палова ўвогуле не ведаю, на каго глядзець. Вот, і як это вот разумець? Ну, у нас у БХД ўсё добра, каб вы не хваляваліся, Зміцер, і СПА у нас усё нармальна. І у партыі у нас таксама ўсё нармальна, і ніякіх пытання у нас няма. Пытанне ў тым, што сёння ўвогуле можа зрабіць дэмакратычны прэзідэнт. Па-першае, ён можа правесці выбары ў Беларусі адкрытымі і чэснымі. Ён можа даць парламенту больш паўнамоцтваў на прыняццё законаў, бо гэтыя людзі абіраюцца людзьмі. Усё ў краіне пачынаецца з выбараў. Пачынаецца забранне людзей, якія прадстаўляюць нашы інтарэсы. Першае, што павінен зрабіць прэзідэнт пасля Лукашэнкі, які прыйдзе, гэта правесці выбары на ўсіх узроўнях. У мясцовыя саветы, у парламент і размежаваць функцыі парламенту і прэзідэнта, каб прэзідэнта гэта была прадстаўнічая функцыя, а парламент гэта быў асноўны орган, які прымае рашэнні, прымае законы, каб не было такіх перакосаў, як зараз, што Канстытуцыя вось дзесьці тут, але дэкрэты і указы прэзідэнта у нас маюць большую юрыдычную моц. І тады людзі будуць уплываць і пачнуць уплываць на сваё жыццё. Сёння, на жаль... Ольга, ну вы як спрактыкаваны ўжо палітык вельмі добра ухіліліся ад майго пытання крыху ў іншую сферу, але я пра іншае. Структура. Вот судячы по тым, што ўсё ж таки партыйны з'езд не вылучыў, не даў вам добро на балатаванне у кандыдатам прэзідэнта. Ну, там... Калі вот такая ситуация, якая структура за вами будет стоять?
Слухайте, калі вы пайшлі ўжо на выборы. Глядзіце, тут пытанне ў тым, што ёсць нацыянальная рада, якая і мои амбіцыі агучаны былі не месяц таму, яны былі агучаны яшчэ год таму, што я хацела б удзельнічаць. І сапраўды было прынята рашэнне, што Павел Северынец удзельнічае ў праймеры з правацэнтрыстаў як кандыдат ад БХД. Вось рашэнне Нацыянальнай рады беларускай хрысціянскай дэмакраты. І я не бачу тут праблем. Зараз, калі мы пашыраем праймерис на іншыя структуры, каб гэта было канкурентна, каб людзі бачылі людзей, і былі кандыдаты, якія кажуць, што за імі таксама ёсць падтрымка, і ёсць падтрымка і партыі, ёсць падтрымка і іншых людзей. Мы, беларуская хрысціянская дэмакратыя, гэта для ўсіх людзей. І мая задача атрымаць падтрымку хрысціянскай дэмакратыі. Ну, будзем лічыць, што адказала. Зараз буду вас правакаваць, спадарыня Алена. Это заўсёды нечаканасць. Вот, ну да. Вот Вольга ўсё ж таки пераконвае, што беларускія хрысціянскія дэмакраты стануць за ёй, і ўсе хрысціяне Беларусі таксама падтрымаюць такую вот жанчыну. А якая структура за вами? Вот судзячы па тым, што вы шукалі падтрымку у партыі БНФ, вам ввогуле давядзецца хадзіць, как грубо кажучы, з працягнутай рукой, шукаючы нейкую падтрымку нейкіх структур палітычных. Зміцер, то, што я размаўляла з прадстаўнікамі розных палітычных партый на прадмет агульнай нашай працы падчас гэтай прэзідэнцкай кампаніі, гаворыць толькі за тое, што я адкрытая, хоць я беспартыйны кандыдат, я адкрытая для многіх і партыйных дзеячаў, і для грамадзянскай супольнасці. Таму казаць, што я тут з працягнутай рукой, якраз таки не выпадае. Зацікаўленыя ці не палітыкі у тым, каб быў дэмакратычны кандыдат найбольш моцны, таму што мы сёння прама можам казаць, што палітычныя лідары сённяшніх палітычных партый, на жаль, не зусім карыстаюцца вялікай павагай і аўтарытэтам у грамадстве. І немногія з іх пазнавальныя. Таму вось тут будзе агульная наша задача. І я нагадаю, што ў свой час якраз такі, калі Домаш і Ганчарык ішлі як адзіныя кандыдаты, так, меркавалася, то яны абодва не зусім партыйныя лідары, так? А далей мы глядзім, калі быў абраны Міленкевіч на кангрэсе дэмакратычных сіл, он таксама быў хутчэй з грамадзянскай супольнасці, а зусім не з партый. Таму тут пытанне дамоўленасцяў і здаровага палітычнага сэнсу, усяго толькі. Ну, про тое, што за ўсю гісторыю палітычную незалежнай Беларусі дэмакраты так і не здолелі дамовіцца ні аднаго разу наконт адзінага кандыдата. Дамаўляліся, я ўжо вам не было ні разу. Домаш і Ганчарык на карысць Ганчарыка, гэта вам першы прыклад. Тое, што Міленкевіч разам з Лябедзькам ішлі і на кангрэсе некалькімі галасамі перамог Міленкевіч, гэта таксама вам доказ. Тое, што з'явіўся яшчэ і Александр Казулін, гэта, скажем так, трошачки нейкая такая лыжка дзёгцю, але адзіныя кандыдаты былі ў нас, і не трэба пра гэта забывацца. Ну, я сказаў цалкам адзіныя, было большасць, якія прадстаўлялі. Тым не менш, Вольга, калі ўжо казаць, вот загаварылі пра адзінага кандыдата, была вот словы пра тое, што вот што з сябе ўяўляе, якая ў яго праграма, які ў яго, так бы мовіць, бэкграунд. Ну, вот глядзіце, спадарыня Алена, былы дэпутат палаты прадстаўнікоў, там настаўніцай была, зараз старшыня таварыства беларускай мовы, калі што там, ну вот любіць жа у нас там выбаршчыкі паглядзець, а які завод ён узначаліваў, там зможа ён што-небудзь узначаліць ці не. Ужо калгас узначаліваў, ужо, значыцца, нешта зможа і краіну. Вот, а вы якім бэкграундам? Вот гісторыя поспехаў, вот чым вы можаце пахваліцца, сказаць, вот я? Тут казаць пра гісторыю. Я кожны дзень, моя задача ў палітычным жыцці, у грамадскім, гэта дапамагаць тым людзям, якія да мяне звяртаюцца. Розным групам насельніцтва, якіх я бачу, што ёсць сапраўды несправядлівасць і перекосы. Напрыклад, тое, што мы дамагліся разам з Маці 328 па зменах крымінальнага кодексу, разам з Ганнай Канапацкай, і то, што зараз тыя асуджаныя людзі, які выходзяць на свабоду, і ім -3 гады рэальна, але
але 3 гады таму гэта было немагчыма, бо прэзідэнт казаў, што я зраблю ўсё, каб гэтыя людзі смерці прасілі. Я лічу, гэта і моя асабістая перамога, і перамогай тых людзей, з якімі я працавала. Тое ж самае тычыцца шмат якіх кампаній, якія я была ініцыятарам, якіх я была ў беларускай хрысціянскай дэмакраты. Гэта кампанія за якасную медыцыну, у якой мы таксама змаглі дамагчыся змены заканадаўства. Гэта кампанія обороны жыцця, гэта кампанія па змене закона аб рэкламе. Шмат кейсаў, калі ўжо сёння, нават не знаходзячыся пры ўладзе, беларуская хрысціянская дэмакратыя як каманда дамаглася зменаў. І калі казаць пра прафесійныя якасці, то у мяне 2 адукацыі, юрыдычная і эканамічная, і тыя законапраекты, якія я дапамагала распрацоўваць, яны таксама аснова таго, што можа быць прынята, калі мы прыйдзем да ўлады. Ну, зразумела, ні калгаса, ні маленькага, але заводзіка не ўзначальвалі. Пэўная частка выбаршчыкаў за вас толькі з-за гэтага не прагаласуе. Ну, я досыць незалежны чалавек і дамаглася таго, што я маю і кватэру, і машыну, і, в прынцыпе, прыйшла ў апазіцыю не таму, што у мяне ўсё дрэнна, а таму, што я хачу лепш, і я ведаю, як лепш. І мы досыць... Мы дастойны таго, каб было... Пра гэта вы дарэмна зараз говорите. Чаму? Зараз же скажуць, што на грантах... Да не, гэта было яшчэ да таго, як прыйшла апазіцыя. Толькі ты можаш мне сказаць такое, каб справакаваць, ты любіш. Тым не менш, спадарня Алена, вот мы казалі пра ўсё ж такі удзел, не ўдзел. Не далі, як учора, я прачытаў чарговы допіс філосафа-метадолага спадара Мацкевіча пра тое, што вот адзіная яго мэта на наступны год будзе гэта неяк так дамагчыся ад дэмакратычных сіл байкоту выбараў. Ўсё ж такі, калі вот вы самі толькі што гаварылі пра тое, што калі ва ўладзе разуменне і стаўленне да выбарчай кампаніі не змянілася, калі ўсё як было і раней, то можа байкот? Не? Зміцер, усё магчыма, але гэта павінна быць такое узгодненае дзеянне, як і адзіны дэмакратычны кандыдат. Альбо так, альбо не. Бо неча пасярэдзіне немагчыма. Калі значная частка будзе рабіць байкот і рабіць усё для таго, каб паказаць незалежнай і міжнароднай супольнасці, да, пра тое, што насамрэч гэта не выбары. Так, насамрэч гэта падтасоўка фактаў, гэта адно. Калі ж у гэты час нехта будзе, даруйце скажу, як штрейкбрэхеры, рабіць нешта другое, тут вельмі важная адзіная агульная пазіцыя. Толькі так, і ніяк іначай. І калі мы дамаўляемся, што ўсё ж такі мы ідзем на выбары, так, то значыць ідзем, значыць разам фармуем парадак дня. Дарэчы, хочу сказаць, што сёння збіраецца Рада Кангрэса абароны незалежнасці. У 18 гадзін мы запрашаем прадстаўнікоў усіх палітычных партый прыняць удзел у падрыхтоўцы гэтага кангрэса, на якім мы якраз такі і зможам гэты парадак дня прэзідэнцкія выбары 2020 года фармуляваць і выпрацоўваць адзіную платформу, адзіны падыход, таму што пытанняў шмат. Гэта і эканамічны стан, гэта і нашыя палітычныя працэсы, гэта, безумоўна, і ўсё, што датычыцца сферы інфармацыі, сферы адукацыі. Мяне, як старшыню таварыства беларускай мовы, не можа не трывожыць тое, што наша інфармацыйная прастора не заточана, грубо кажучы, пад незалежнасць Беларусі. Гэтак жа, як наша адукацыйная сфера не спрыяе развіццю беларускамоўнай адукацыі і не спрыяе ўвогуле развіццю адукацыі суадносна таму, як гэта ёсць у свеце. Давайте я все ж таки удакладню. Вот ситуация такая. Лукашенко уже заявил, что он бярэ ўдзел у выбарчай кампаніі 2020 года. Мы бачым, в прынцыпе, што прыкметаў таго, што стаўленне ва ўлады да выбарчай кампаніі, да ўсіх працэсаў правядзення выбараў не змянілася. І не зменіцца да жніўня 2020 года. Будзе ўсё, як было раней, а можа і горш. Партыя, там, БНФ, іншыя там партыі кажуць, мы тут са сваімі кандыдатамі, вот, выбачайце, але нам сваіх людзей трэба прасоўваць. Ваш адказ, вот вы ўсё ж такі ідзеце кандыдатам ці не? Зміцер, у той сітуацыі, калі дэмакратычная супольнасць будзе супраць, я супраць яе не пайду. Ну, что значит демократичная супольность супраць? Она не супраць. Одна партия, каждая партия кажа, у нас есть свой кандидат. Ну, а мы ж не супраць, как вы, спадарня Алена, Ну, и калі ласка, вызначайцеся со сваім адзіным
кандыдатам, калі вы не толькі за здольныя. адзінага кандыдата. Я толькі за адзінага І кандыдата калі гэты дэмакратычнай кандыдат Алена супольнасці. Анісім, то тады яна Ну, тады я ўдзельнічае. 2 рукамі за. А калі не, то не. А калі не, тады будзем глядзець, хто за кім. У рэшты-рэшт я ўсё роўна лічу вельмі важным, каб мы выйшлі на адзінага. Няхай сабе гэта не будзе ў лютым, няхай сабе гэта не будзе ў сакавіку, няхай гэта будзе на ўзроўні фармавання ініцыятыўнай групы, але мы абавязкова павінны выйсці на адзінага дэмакратычнага кандыдата. Алену Анісім. Так. Вольга, збіраецца там з'езд, рада, там нацыянальны камітэт, ці там што там яшчэ, неважна, якая там структура БХД, і кажа: Вольга Ковалькова, мы табе ліцэнзію на ўдзел у выбарах у якасці кандыдата не даем. Ну, мы табе забараніць не можам, але і не даем. Ваш адказ. Ну, зараз ідзе абмеркаванне, мы ўжо пачалі казаць пра тое, ці хто ўдзельнічае, як выбраць адзінага. Мы вось не падумалі і не размаўлялі пра то, як гэты выбар будзе ісці. Прэтэндэнтаў шмат, але як гэтага адзінага выбраць і як паказаць людзям, каб все ж таки гэта был выбар не толькі палітычных партый, все ж таки людзі сказалі: мы давяраем, мы падтрымліваем гэтага кандыдата. У гэтым годзе я спадзяюся, што ўжо вось зараз бліжэйшым часам будзе ўсё ж таки падпісана пагадненне, будзе працэдура праймеріз, у якім змогуць прыняць удзел розныя кандыдаты, якія заяўлялі пра свае амбіцыі. Можа быць, хтосьці яшчэ не заяўляў пра свае амбіцыі, але трэба вырашыць працэдуру, як мы будзем гэтага адзінага кандыдата выбіраць. Выбачайце, вот як наши улады на перамовах розных любяць забалтываць працэсы, так это маё меркаванне. На ўсе гэтыя працэдуры, падпісанне дакументаў, узгадненняў, таксама такое адчуванне, што это забалтыванне самого працэсу. У мяне ёсць прапанова ад мяне. Я вот на пачатку нашай праграмы сказаў, што можа быць верагодна, вялікая верагоднасць, што будзе у нас 4 кандыдата жанчыны. Вот 2 патэнцыйныя кандыдаткі сядзяць. Яшчэ адна — гэта Ганна Канапацкая, якая таксама вот не выключае свайго ўдзелу ў выбарчай кампаніі. Ну і ёсць яшчэ «Гавары праўду». Ёсць Тацяна Караткевіч. Яны, праўда, не агучылі да гэтага часу, хто ж з 2 лідараў «Гавары праўду», Караткевіч ці Дмітрыяў, возьмуць удзел у якасці кандыдата ў выбарчай кампаніі. Ну, але вот маё меркаванне такое, спрацуе ў якасці там прагноза, што это будзе ўсё ж таки Караткевіч. Як вы лічыце, а ці могуць вот жанчыны-палітыкі ўзяць, уцёрці нос усім астатнім і выбраць адзінага кандыдата ад жанчын-палітыкаў на выбор? Наўрад ці. Жанчыны больш амбітныя і менш схільныя да дамоўленасцяў. Больш дамоваздольныя, кажа Ковалькова, менш дамоваздольныя, кажа Анісім. Калі размова датычыцца вышэйшага паста, я не выключаю таго, што жанчыны не змогуць дамовіцца, асабліва калі ў іх дастаткова моцныя амбіцыі. Ну тут мы маем, што, напрыклад, калі Караткевіч ідзе ад «Гавары праўду» у якасці кандыдата, то дамаўляцца яна нават не будзе пры ўсім жаданні, бо ўжо заяўлена Дмітрыем было, што сваім кандыдатам ні з кім не дамаўляемся, нам гэта не трэба. Пра што я вам і кажу. Мне пытанне, як дамовіцца пра адзінага, яшчэ пра іншага. Якая мэта удзела у палітычнай кампаніі? Якая мэта, калі 10 кандыдатаў ці 1? Гэта атрымаць падтрымку людзей, паказаць, што ёсць сапраўды чалавек, які можа прэтэндаваць на пасаду. Таму што мы ж толькі што паразмаўлялі пра тое, што сёння атрымаць уладу ў Беларусі шляхам выбараў немагчыма. Якія задачы мы ставім перад сабой, калі мы удзельнічаем у палітычнай кампаніі? Гэта задача атрымаць падтрымку, паказаць, што ёсць праграма у кандыдата, і вырашыць праблемы падчас кампаніі любой. Можна дапамагчы групам людзей ці асобным людзям вырашыць праблемы. Я так зразумеў, вы зараз вядзеце да таго, што пакуль не будзе рэальна так бачна шанса на перамогу, дамаўляцца пра адзінага ўвогуле не варта, а трэба кожнай палітычнай структуры вырашаць свае пытанні і праблемы. Не, я зараз не пра гэта кажу. Я кажу, што нават калі мы кажам пра адзінага, ці калі мы кажам пра тое, што там жанчыны могуць дамовіцца і вось аднаго кандыдата высунуць, то трэба ставіць і думаць пра тое, у першую чаргу, не пра працэдуры, а пра тое, чаго мы можам сапраўды рэальна дамагчыся любой палітычнай кампаніі, як інструментам. Як інструмент? Зміцер, я скажу тут 2 словы. Ведаеце, паспяховы досвед пераходу вось ад аўтарытарных сістэм да дэмакратычных вызначаў такі падыход. Прэзідэнт
прэтэндэнт на прэзідэнцкае крэсла гэта тэхнічны. Это чалавек, які выконвае тэхнічную ролю. То есть яму адводзіцца пэўная роля. З ім заключаюцца дамоўленасці усіх палітычных суб'ектаў на правядзенне тых ці іншых рэформаў у выпадку прыходу да ўлады. І вось менавіта такім шляхам і мы павінны ісці, а не там нейкія свае амбіцыі даказаць, што вось моя структура лепшая, моя больш паспяховая, моя больш аўтарытэтная. І менавіта з такім менавіта падыходам, я думаю, мы будзем размаўляць на кангрэсе ў абарону незалежнасці, таму што перш за ўсё нам трэба адстаяць сваю краіну і зрабіць для гэта ўсё. Тым не менш, вот я ўжо спрабаваў вас так бы даказаць, што не было ў нас сапраўды адзінага кандыдата, быў кандыдат ад большасці, але адзінага не было. І ў дадзеным выпадку, калі казаць ўсё ж таки вот пра кангрэс і пра магчымае, можа быць, там вызначэнне падчас кангрэсу ці спробы там ці пачатку вызначэння. Гэта на кангрэсе не будуць вылучацца асобы і не будзе гэта нейкае вылучэнне пэўнага кандыдата. Не, кангрэс гэта пляцоўка, на якой мы будзем абмяркоўваць усе надзённыя пытанні датычнай незалежнасці, усе неабходныя рэформы, магчыма фарміраваць праграму дзеянняў для агульнай каманды. Вось у чым задача кангрэса. Добра, пра агульную каманду кажам і пра абмеркаванне. Наколькі шырока будзе прадстаўлены ўвесь спектр палітычнай сіл, палітычных сіл, якія ёсць у Беларусі на гэтым кангрэсе, увогуле на абмеркаванні ўсіх надзённых пытанняў. Я зараз кажу пра тых же самых там гавары праўду, якіх не ва ўсе кангрэсы запрашаюць. Те ж самыя ЛДПБ, якія і самі і не запрашаюць і самі не ходзяць. Ёсць яшчэ там розныя там тая ж самая патрыятычная партыя Улаховіча, там іншыя структуры. Я ўжо не кажу пра фэйкавыя партыі кшталту там сацыяльна-спартыўных. Вось, Зміцер, мы ўсе адчулі гэтай зімой чарговы раз, наколькі рэальная пагроза страты незалежнасці нашай краіны. Вось Павел Северынец здолеў правесці некалькі вулічных акцый. Але мы разумеем, што толькі вулічных акцый недастаткова. На кангрэс, я ўпэўнена, прыйдуць менавіта тыя, хто ў сваёй дзейнасці палітычнай, там, у дзейнасці грамадскіх аб'яднанняў кіруецца менавіта самым асноўным крытэрам. Самае важнае для нас – захаваць сваю краіну. Як вы лічыце, Вольга, ці трэба ўсё ж такі да такіх вось абмеркаванняў прыцягваць вот тыя палітычныя структуры, пра якія я казаў, ці ўсё ж такі вот свой клуб ёсць і ім і працаваць, спрабаваць унутры яго дамовіцца? Насамрэч, я супраць свайго клубу. Я лічу, што калі мы кажам, што мы дамоваздольныя, мы выходзім і гатовы размаўляць з уладай, весці дыялог, то мы павінны быць адкрытымі ў розных накірунках для розных людзей, для розных меркаванняў. У гэтым і таксама плюралізм гэта адзін з прынцыпаў дэмакратыі, калі ёсць і прадстаўлены розныя думкі. І кожная з палітычных структур, нават праўладных, можна сказаць, мы за незалежнасць. Да, там, яны таксама гэта дэкларуюць, што яны за незалежнасць. Ну, дакажыце, пакажыце нам сапраўдны свой план, як вы гэта будзеце рабіць. Таму я лічу, што не павінна быць умова, што вось да ўдзелу мы не дапускаем. Я думаю, што павінна быць гэта адкрытае пытанне, і пытанне незалежнасці, оно важна для ўсёй краіны, і яно не павінна нас дзяліць. Як і іншыя пытанні, канешне, таксама, але гэта, на мой погляд, прынцыповае пытанне зараз менавіта. Хаця мы, канешне, ўжо калі паглядзім, мы ўжо столькі гадоў акупацыі, зараз проста гэта неяк так... Акупацыя пачынаецца з самога сябе, гэтак жа, як і свабода. Калі ты адчуваеш сябе свабодным чалавекам, значыць, ты свабодны. Калі не, значыць, ты раб у душы. Не, я просто да таго, што я цалкам не здзіўлюся, калі пасля, скажем, там кангрэса ці напярэдадні яго там прыйдзе ў эфір да мяне там той же самы там Олег Гайдукевич, і я спытаюся, так а чаму вот ЛДПБ не бярэ ўдзел у кангрэсе? Мне скажу, а нас не запрашалі. Ой, слухайце, абмяркоўваць любое пытанне трэба запрашэнне. Для такого ўзроўню людзей, ну, то есть для лідараў палітычных партый, вы ведаеце. Я думаю, што там можна, конечно, запросіць асобна. Я думаю, Алена, там, як адзін з арганізатараў гэтага кангрэса, яны падумаюць над фарматам. Але калі ёсць прынцыповае пытанне, ты хочаш паўдзельнічаць і выказаць сваю пазіцыю, калі ласка, звяртайся. Я паўтараю, адзіная умова. Ты павінен быць
прыхільнікам таго, што незалежнасць Беларусі гэта самая найвялікшая каштоўнасць на сёння. Ну, Гайдукевич, да прыкладу, не один раз у эфіры Еўрарады заяўляў, што ён не за незалежнасць, незалежнасць это каштоўнасць, таму вот фактычна запрашэнне дзверы адчыненыя. Гавары праўду, таксама, я так подозрюю. Калі ласка, але ж пытанне ўсё ў тым, што адна справа, як вось ужо Вольга сказала, дэклараваць, і зусім іншая ў сваёй штодзённай дзейнасці прытрымлівацца гэтых прынцыпаў, не весці якіх-небудзь закулісных там перамоў, альбо не лічыць, што калі чуць што якое, так у мяне там цёпленькае месціка пры любых абставінах будзе. Незалежна ад таго, будзе Беларусь ці не будзе Беларусь, я сабе месца знайду. Вось і ўсё. Калі ты вызнаеш, што незалежнасць Беларусі, яе захаванне гэта самае галоўнае на сённяшні дзень у палітычным моманце, калі ласка, мы рады вас бачыць і запрашаем. Тым не менш, вот глядзіце, пры ўсіх так абставінах атрымліваецца да прэзідэнцкіх выбараў паўгода. По великому рахунку. Вольга 8 кажа, месяцаў. Ніхто не ведае, калі не пройдуць. Да, плюс-мінус, там, в прынцыпе, там на раскачку, зараз на навагоднія святы паўмесяца адкінем. Вольга кажа, вот зараз там распрацуецца працэдура, праймерыс, мы там падпішам узгадненне, глядзіш, там месяцаў праз 6 дойдзем до того, каб вот нешта на нечым спыніцца. Спадарыня Алена кажа, пройдзе кангрэс, на кангрэсе мы там пляцоўку, там потым абмеркаванне. Это ж уже ёсць праца на адзіну, это ёсць. Але ці не позна, колькі часу застаецца? Што значыць позна ці не позна? Вы ведаеце, што все часам бываюць такія абставіны, што яны падштурхоўваюць вельмі хутка і працэсы развіваюцца. Хто планаваў, што 8 снежня людзі выйдуць так вельмі хутка? Вельмі хутка сабралася ўсё і зрабілі гэта ўсё. Так што тут не трэба адкідаць момант і дынамікі пэўнай. Трэба, безумоўна, працаваць на адзіную мэту. Крытыка аб'ектыўная, насамрэч, ёсць тут пытанні да таго, што хацелось бы, конечно, каб гэта было раней і каб ужо гэты кандыдат быў раскручваўся падчас парламенцкай кампаніі, каб мы скарыстоўваліся тымі магчымасцямі, якія ёсць, і ўжо зараз мелі гэтага адзінага кандыдата, каб было больш часу. Але я думаю, што кожная палітычная структура пачынае працаваць ужо пасля тых выбараў, якія скончыліся, і кожны дзень працуе ў сваіх структурах, і ў кожнай структуры ёсць ужо патэнцыял, сябры гэтых арганізацый, якія разам уяўляюць каманду. Таму казаць пра тое, што там ці позна, ці не позна, можа быць аб'ектыўна, экспертна, і калі мы бачым збоку, можа быць і позна, але тое, як ёсць, я спадзяюся, што ўсё ж такі мы зможам дамагчыся той мэты, якую мы ставім падчас кампаніі, і будзем ужо планаваць працу далей. Добра, будзем спадзявацца, што спадарыню Алену усеагульным галасаваннем выберуць адзіным кандыдатам. Дзякуй, я таксама спадзяюся і буду гатова да гэтага. Што Вольгу падтрымаюць усе хрысціяне Беларусі і не толькі хрысціяне, але і астатнія, і яна таксама стане адзіным хрысціянскім дэмакратам. Разам усе дойдзем, спадзяюся, што вы не перадумаеце на апошні момант і не скажаце, что-то мы вот так подумали, как сапраўдныя женщины, і перадумалі. Не? Значыць, вы, мужчыны, нас недастаткова стымулявалі і недастаткова пераканалі нас у тым, што мы вартыя таго, каб быць там. Як заўсёды, мужчыны ва ўсім вінаватыя. Дзякуй вялікі, Алена Анісім, Вольга Кавалькова. У чацвер чакаем у студыі Еўрарадыё Ганну Канапацкую. Гэта быў сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы.